У Беларусі моцная спёка. Што трэба рабіць, калі стала блага праз гарачыню? Я не жывёла, якую можна проста прадаць. Найбольш важныя заявы Міколы Статкевіча ў інтэрв'ю нямецкай газеце «Цайт». Ціхановская не змагла адкрыць рахунак у польскім банку праз пратэрмінаваны пашпарт. Як шмат беларусаў пацярпелі праз указ Лукашэнкі. Як беларускі мільянер страціў усё і цяпер робіць хаткі для турыстаў. Расказваем гісторыю бізнесоўца Валера Астрынскага. Сёння дзень выхаду першай беларускай кнігі. Чаму Францыска Скарыну, які выдаў друкаваную біблію на старабеларускай мове, называюць геніем рэнесансу. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 6 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Беларусь перажывае адну з самых моцных хваляў спёкі за апошнія гады. Паводле звестак Белгідрамета, у паўднёвых заходніх рэгіёнах краіны тэмпература паветра падымаецца вышэй за 30 градусаў, а месцамі набліжаецца да 40 градусаў. Синоптыкі абвясцілі павышаны ўзровень небяспекі праз моцную спёку. Симптомы ухудшения состояния, свидетельствующие о тепловом истощении. Высокая температура тела, слабость, вялость, помутнение в глазах, учащение сердцебиения. Усталость – это главный такой симптом, свидетельствующий о том, что вам плохо и вам необходимо охладиться. Для этого нужно перейти в тень, лечь, выпить холодной воды, просто выпить воды, облиться водой, охладить себя, потому что ваш организм самостоятельно уже исчерпал свои ресурсы и не может с этим справиться. И есть опасные симптомы, когда нужно вызывать скорую врача. Это симптомы неврологические. То есть это какие-то судороги, просто потеря сознания, помутнение в глазах, так что все двоится. Такое ухудшение состояния, которое свидетельствует о том, что организм не справляется с жарой настолько, что даже самая защищенная нервная система уже дает сбой. Это признаки того, что нужно обращаться за медицинской помощью. Если человек потерял сознание, нужно вызывать скорую. У спёку ўзмацняецца выпарэнне вады ў рэках і вадаёмах. Паводле сённяшняй гідралагічнай мапы Белгідрамета знізіўся ўзровень вады на асобных участках Дняпра, Сажа, Нёмана і іншых рэк. Людзі ў сацыяльных сетках публікуюць фота абмялення Прыпяці. Працяглая спёка змяншае колькасць кіслароду ў вадзе і негатыўна ўплывае на рыбаў. Весна была сухая, то есть наши водные объекты уже недополучили воды, а теперь еще и добавляется жара, которая сильно увеличивает испарение с поверхности воды. Воды наших водных объектов становится все меньше. Это первое. Второе, такая высокая жара способствует развитию патогенных микроорганизмов и дополнительно цветению воды. Вода становится токсичной, а с патогенными микроорганизмами она, конечно, даже в рекреационных целях не может быть использована. И еще такой важный аспект, что есть производство, которые требуют большого количества холодной воды, например, для охлаждения ядерного реактора. И там количество воды в реке рядом с такими объектами и с определенной температурой фактически является критическим. Астравецкая АЭС выкарыстоўвае для адводу цяпла тэхнічную ваду, звязаную з басейнам Віліі. Але магчымае абмяленне Віліі не азначае аўтаматычную пагрозу спынення рэактараў. АЭС праектуецца з улікам розных рэжымаў працы і мае рэзервовыя сістэмы ахалоджвання. Палітык, былы палітвязень Мікола Статкевіч у вялікім інтэрв'ю нямецкай газеце «Цайт» расказаў пра абставіны вызвалення палітвязняў у верасні 2025 году, калі ён адмовіўся пакінуць Беларусь. Паводле Статкевіча, амерыканскі дыпламат спрабаваў пераканаць яго выехаць. Я сказаў, вам жа патрэбны толькі добры піар, а я дзеля гэтага павінен адмовіцца ад радзімы, гэтага я дакладна не зраблю, сказаў Статкевіч. На пытанне, ці не хацеў ён сарваць дамоўленасць паміж Лукашэнкам і Трампам, Статкевіч адказаў, што не, і што гэта было яго асабістае рашэнне. Я ж не жывёла, якую можна проста прадаць, сказаў палітык. Ён расказаў, што пасля вяртання ў калонію яму перасталі выдаваць неабходныя лекі, што, як лічыць Статкевіч, прывяло да інсульту. Палітык распавёў пра падтрымку і салідарнасць, якую ён адчувае цяпер у Беларусі. Статкевіч сказаў нямецкаму выданню «Цайт», што сам ён не збіраецца выязджаць з Беларусі. Лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціхановская расказала ў інтэрв'ю Еўрарадыё, што яна не змагла адкрыць банкаўскі рахунак у Польшчы.
Прычынай стаў пратэрмінаваны беларускі пашпарт. З такімі праблемамі сутыкаюцца ці сутыкнуцца тысячы беларусаў. У 2023 годзе Лукашенко падпісаў указ, якім пазбавіў замежныя консульскія установы Беларусі права падаўжаць пашпарты і выдаваць новыя дакументы. У выніку беларусам, якія выехалі пасля 2020 году, каб замяніць пашпарт, трэба вяртацца ў Беларусь, што для часткі людзей можа азначаць рызыку затрымання і пераследу. Гэтых людзей, конечно, ўжо не сотні, я думаю, што іх будзе зараз тысячы, у каго пратэрмінаваныя пашпарты, але тут не толькі пра гэта. Пашпарты, якія, напрыклад, людзі страцілі, пашпарты, у якіх недастаткова старонак, і яны не могуць выконваць сваю ці працу, ці вандраваць. Гэта, конечно, безумоўна, адна вялікая праблема. Мы ведаем гэты указ Лукашэнкі, які забараняе памяняць пашпарты ў амбасадах ці консульствах Беларусі за мяжой. На цяперашні момант працоўны механізм — гэта трэвел-дакументы, яны па-рознаму называюцца ў розных краінах, іх атрымоўваюць. І зараз вы, можа быць, ведаеце, што ў Польшы ідзе вялікая размова пра то, чтобы продолжить тэрмін з 1 года до некалькі гэты дакумент. На цяперашні момант, наколькі я памятаю, дакладна больш 10 краін еўрапейскіх, дзе можна атрымаць такі трэвел-докі і з імі больш-менш карыстацца. Гэта, конечно, не сапраўдны пашпарт беларускі, але лепшы выхад, з якім можна працаваць. Некаторыя краіны змянілі свае правілы легалізацыі беларусаў, якія не могуць вярнуцца на радзіму. Цяпер 13 краінаў, у тым ліку Польшча, Літва і Гішпанія, прызнаюць пратэрмінаваныя беларускія пашпарты законнай падставай для працягу дазволу на жыхарства. Але часам гэтага недастаткова, каб адкрыць рахунак у банку. Нягледзячы на складанасці, якія ствараюць беларусам улады, яны дасягаюць поспеху ў выгнанні. Бізнесовец Валер Астрынскі зарабляў мільёны даляраў у Беларусі, а потым збанкрутаваў і ў эміграцыі пачаў новую справу. Цяпер ягоная кампанія робіць хаткі для адпачынку. Пра ягоную гісторыю Ганна Ермакович. Беларускі бізнесовец Валер Астрынскі ўваходзіў у топ-200 самых заможных людзей краіны, але супраць яго распачалі крымінальную справу. Ён выплаціў дзяржаве $1,5 мільёна, адбыў хатнюю хімію і з'ехаў у Польшчу пачынаць усё наноў. Все это миллионы я, говорится, заставил на родиме, и там никаких там активов я не вывез. У Беларусі Валера Астрынскага абвінавацілі ў нявыплаце падаткаў за 2010 і 2012 гады. Ён заплаціў дзяржаве $1,5 мільёна, але справу ўсё адно не закрылі. Паводле Астрынскага, каб пазбавіцца крымінальнай справы праз памілаванне, ён мусіў пагадзіцца з усімі абвінавачваннямі і заплаціць дадатковую суму. Ён на гэта не пагадзіўся. У выніку яму прысудзілі 2,5 гады хатняй хіміі і на 5 гадоў забаранілі займацца бізнесам. Валер Астрынскі прыняў рашэнне з'ехаць у Польшчу, дзе фактычна пачаў усё наноў. Разам з камандай беларусаў ён будуе маленькія мабільныя хаткі для адпачынку на прыродзе з круглымі вокнамі і дахам, які нагадвае дамы з казак Толкіна. Мой гэты там выбор, что я з'язджаю у Польшу, ну, ён як бы там эканамічна меня поставіў на такую стадыю стартапера. Цяпер Астрынскі плануе стварыць сетку з сотняў такіх хатак і маштабаваць бізнес на іншыя краіны Еўропы. 509 гадоў таму, 6 жніўня 1517 году, Францішак Скарына выдаў у Празе першую друкаваную ўсходнеславянскую кнігу «Псалтыр». З гэтай даты вядзе адлік беларуская кніга друкавання. Скарына з'яўляецца найвялікшай постаццю беларускай культуры у гісторыі Беларусі да 20 стагоддзя. Ён выдаў Біблію друкаваную на старабеларускай мове, і гэта быў чацвёрты ў свеце друкаваны пераклад Бібліі пасля італьянскай, нямецкай і чэшскай бібліяў. Яго дзейнасць, яго крыптапартрэты, якасць яго гравюраў, якасць друку, яго тэксты, ён быў пісьменнікам і паэтам, ён пісаў вершы, акафісты ў малой падарожнай кніжцы. Робяць яго рэнесансным інтэлектуалам, і галоўнае, што яны далучылі продкаў сучасных беларусаў, пэўнай ступені продкаў сучасных украінцаў, менавіта да еўрапейскай культуры, да рэнесансу. Нармальна, у нармальнай краіне павінен быць інстытут, які б даследаваў спадчыну Скарыны, і лінгвістычную, і мастацкую, і гістарычную. Я думаю, што калі-небудзь яшчэ такі інстытут у Беларусі будзе. Сёння споўніўся б 61 год Алесю Пушкіну, беларускаму мастаку, нонканфармісту, перформеру, сябру Беларускага саюзу мастакоў. 30 сакавіка 21 году яго затрымалі ў жылішах, дзе ён рэстаўраваў палац. Праз год асудзілі на 5 гадоў зняволення за партрэт антисавецкага падпольніка Аўгена Жыхара.
11 ліпеня 2023 году Алесь Пушкін памёр у горадзенскім шпіталі, куды яго прывезлі непрытомнага пад канвоем з турмы. Паводле праваабаронцаў, прычынай магло стаць неаказанне медычнай дапамогі ў турме. Гэта былі навіны 6 жніўня. У нас толькі правераныя інфармацыі, вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Соўсь. Пабачымся.